У холодную восеньскую непогодь на одной из великих тульских дорог, залитой дождями и изрезанной многими черными колеинами, до доўгай хаты, в одной половине якой была казенная поштовая станция, а ў другой прыватная светлица, где можно было отпочнуть або переночевать, пообедать и попросить самовар, подкатила закиданная грозёю каламашка с прыўзнятым верхом, тройка довольно простых коней с подвязанными от хлюпоты хвостами. Наперадку каламашкі сядзеў дужы мужик у туго падпярэзанай світцы, сур'ёзны і цёмнатвары, з рэдкую смаляністую барадою, падобнай на старадаўняга разбойніка. А ў каламашцы стройны стары чалавек, вайсковы, у вялікай шапцы і ў мікалаеўскім шэрым шынялі з бавровым стаячым каўняром, яшчэ чарнабровы, але з белымі вусамі. Позірк таксама быў запытлівы, строгі і разам з тым стомлены. Як толькі коні сталі, ён выкінуў з каламашкі нагу у ваенным боце з роўнаю халяваю, узбег на ганак хаты. «Налево, ваше превосходительство!» — грубо крикнуў з перадка фурман, і ён, злёгку нагнуўшыся на парозе ад свайго высокага росту, увайшоў у сенцы, пасля у святліцу налево. У святліцы было цёпла, суха і ахайна. Новы залацісты абраз у левым кутку, пад ім накрыты чыстым суровым абрусам стол, за столом чыста вымытыя лавы, кухонная печ, што займала правы куток, нова бялела крэйдаю. Бліжэй стаяла нешта накшталт тахты, і яна ўпіралася канцом у бок печы. З-за засланкі соладка пахла добра развараную капустаю, ялавічынаю і лаўровым лістом. Прыезджы скінуў на лаву шинель і здаўся яшчэ больш стройны в адным мундзіры і ў ботах, пасля зняў пальчаткі і шапку і са стомленым выглядам правёў бледнаю худою рукою па галаве. Прыгожы, крыху даўгаваты твар з цёмнымі вачыма меў сям-там невялікія сляды воспы. У святліцы нікога не было, і ён непрыязна крыкнуў, прыадчыніўшы дзверы ў сенцы: «Эй, хто там?» Зараз жа следам за тым у святліцу ўвайшла цёмнавалосая, таксама чарнабровая і таксама яшчэ прыгожая, не па ўзросту жанчына, падобная на пажылую цыганку, з цёмным пушком на верхняй губе і ўздоўж кішчок, лёгкая на хаду, але поўная, з вялікімі грудзьмі пад чырвонай кофтачкай, з трохкутным, як у гускі, жыватом пад чорнай шерстяной спадніцай. «Щиро просим, ваше превосходительство», — сказала яна. «Поесці захочете, ці самовар загадаете?» Прежде мельком зірнуў на яе круглявыя плечы і на лёгкія ногі ў чырвоных паношаных татарскіх туфлях і адрывіста, неуважліва адказаў: «Самовар. Господыня тут ці служишь?» «Господыня, ваше превосходительство». «Сама, значит, трымаешь?» «Так точно, сама». «Что ж так, удава ці что сама вядзеш справу?» «Не удава, ваше превосходительство, а трэба ж чым-небудзь жыць, і гаспадарку я люблю». «Так, это добра. Як чыста, прыемна ў цябе». Жанчына ўвесь час пільна ўглядалася ў яго, злёгку жмурачыся. «І чыстату люблю», — адказала яна. «Пры панах жа вырасла. Як не ўмець прыстойна сябе трымаць, Мікалай Алексеевич». Ён скоранька выпрастаўся, расплюшчыў вочы і пачырванеў. «Надзея? Ты?» — сказаў ён паспешліва. «Я, Миколай Алексеевич», — отказала яна. Боже мой», — сказаў ён, сядаючы на лаву і ва ўпор гледзячы на яе. «Хто б мог падумаць? Колькі гадоў мы не бачыліся?» «Гадоў 35?» «30, Миколай Алексеевич. Мне цяпер 48, а вам пад 60, думаю».
падобна на гэта. Божа мой, як дзіўна. Што дзіўна, Васпане? Ды ўсё, як ты не разумееш. Стомленасць і рассеянасць яго зніклі, ён устаў і рашуча захадзіў па святліцы, гледзячы ў падлогу. Пасля спыніўся і, чырванеючы скрозь сівізну, пачаў гаварыць: «Нічога не ведаю пра цябе з таго самага часу. Як ты сюды трапіла? Чаму не асталася пры панах? Мне паны неўзабаве пасля вас вольную далі. А дзе жыла пасля? Доўга расказваць, Васпане. Замужам, кажаш, не была? Не была. Чаму? Пры такім харастве, якое ты мела, не магла я гэтага зрабіць. Чаму не магла? Што ты хочаш сказаць? Што ж тут казаць? Нябось памятаеце, як я вас кахала? Ён пачырванеў да слёз і, нахмурыўшыся, зноў захадзіў. «Всё праходзіць, мой друг», — замармытаў ён. «Каханне, маладосць, всё. Гісторыя пошлая, звычайная. З гадамі ўсё праходзіць. Як гэта сказано ў кнізе Іева. Як аб вадзе, што працякала некалі, будзеш успамінаць». Што каму Бог дае, Мікалай Алексеевич? Маладосць ва ўсякага праходзіць, а каханне справа другая. Ён падняў галаву і, спыніўшыся, хваравіта усміхнуўся. Не магла ж ты кахаць мяне ўвесь век? Значыць, магла. Колькі не праходзіла часу, всё адным жыла. Ведала, што даўно вас няма ранейшага, што для вас нібы нічога і не было. От, позна цяпер дакараць. Але ж, праўда, вельмі бессардэчна вы мяне кінулі. Колькі разоў я хацела рукі на сябе налажыць ад крыўды ад адной, не кажучы ўжо пра што другое. Быў жа час, Мікалай Алексеевич, калі я вас Міколачкам звала, а вы мяне памятаеце як? І ўсё вершы мне мелі ласку чытаць пра ўсякія цёмныя алеі. Дадала яна з нядобрай усмешкай. Ах, да чаго ж хорошая ты была, сказаў ён, ківаючы галавою. Да чаго ж гарачая, да чаго зграбная, які стан, якія вочы. Памятаеш, як на цябе ўсе заглядаліся? Памятаю, Васпане. Былі вы, не выказаць, як хорошы. І гэта ж вам аддала я сваё хараство, сваю гарачку. Як жа можна такое забыць? А, всё праходзіць, всё забываецца. Всё праходзіць, да не всё забываецца. Ідзі, сказаў ён, адварочваючыся і падыходзячы да акна. Ідзі, калі ласка. І, дастаўшы хустачку і прыціснуўшы яе да воч, скарагаворкаю дадаў: «Абы Бог мне дараваў, а ты, відаць, даравала». Яна падышла да дзвярэй і сунялася. Не, Мікалай Алексеевич, не даравала. Калі ўжо гаворка наша кранулася да нашых пачуццяў, скажу шчыра, дараваць я вам ніколі не магла. Як не было ў мяне нічога даражэй за вас на свеце ў той час, так і пасля не было. Таму і дараваць мне вам нельга. О, да што ўспамінаць. Мёртвых з могілак не носяць. Але, навошта? Загадай запрагаць коней, адказаў ён, адыходзячы ад акна ўжо са строгім тварам. Адно табе скажу. Ніколі я не быў шчаслівы ў жыцці. Не думай, калі ласка. Прабач, што, можа, закранаю тваё самалюбства, але скажу шчыра, жонку я без памяці кахаў. А здрадзіла, кінула мяне яшчэ больш зняважліва, як я цябе. Сына надзвычай любіў, пакуль рос, якіх толькі спадзяванняў я на яго не ўскладаў, а выйшаў нягоднік,
Монтаж, нахабнік, без сэрца, без гонару, без сумлення. Зрэшты, все гэта таксама самая звычайная, пошлая гісторыя. Бывай здорова, милый друг. Думаю, что и я страціў табе самое дорогое, что меў у жыцці. Яна падышла і пацалавала ў яго руку. Ён пацалаваў у яе. Загадай запрагаць. Калі паехалі далей, ён хмура думаў, да чаго ж прыгожая была чароўная краса. З адчуваннем сораму успамінаў свае апошнія словы і той, што цалаваў яе руку, і зараз жа саромеўся свайго сораму, ібо няправда, што яна дала мне лепшыя хвіліны жыцця. На захадзе праглянула бледнае сонца. Фурман гнаў трухам, все мяняючы чорныя каляіны, выбіраючы менш гразкія, і таксама нешта думаў. Нарэшце сказаў з сур'ёзнай грубасцю: а яна, ваше превосходительство, все глядела ў акно, як мы ад'язджалі. Мабыць, даўно маеце ласку ведаць яе? Даўно, Клім. Баба з галавою. І ўсё, кажуць, багацее, грошы ў доўг дае. Это нічога не значыць. Як не значыць? Каму ж не хочацца лепш пажыць? Калі сумленна пазычаць, благога нічога няма. І яна, кажуць, справядлівая на гэта, але крутая. Не аддаў свой час, гневайся на сябе. Але, гневайся на сябе. Паганяй, калі ласка, хоць бы не спазніцца нам на цягнік. Нізкае сонца жоўта свяціла на пустыя палі, коні роўна плёхалі па лужах. Ён глядзеў на мільгаценне падкоў, нахмурыўшы чорныя бровы, і думаў: але гневайся на сябе. Але, канешне, лепшыя хвіліны і не лепшыя, а папраўдзе чароўныя. Вакол шыпшыннік пунсавеў, стаялі цёмных ліп алеі. Але, Боже мой, што было б далей? Што калі б я не кінуў яе? О, якая несусветіца! Гэтая самая надзея не гаспадыня пастаялай гасцініцы, а моя жонка, гаспадыня майго петербургскага дома, маці маіх дзяцей? І, заплюшчваючы вочы, ківаў галавою.